Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Интенциях этой святой мши молимся и просим и дякуем Богу за то, что у нас есть молитовные группы «Ружу беззаганного зачатия на Святейшей Панны Марии» и «Ружу на Святейшей Панны Марии з Люрд». Нехай Пан Бог благословляє их за их молитвы, и дякуем за это, и просим для их Божьего благословения, для их и для их семьи. Мы просим Божьего благословения, здоровья, опеки Мати Божией для семьи Регины и Юрия Лукашевича з нагоди 50-годі сумісного життя. Просим Божого благословения, опеки Божией Маті, даров Духа Святого для Антона и Микиты з нагоди дня народження. И просим Божьей ласки, опеки на Святейшей Панны Марии и отца Фабиана, худшейшего выздоровления для Игоря Кисялева, даров Духа Святого для урачов. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, для Пана Бога нашего.
нехай змилується над нами, Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вічного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, вычел всемогутный, Пане Сыне Отценародный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, Якимя грешна себе грехи и свету, смилуйся над нами. Якимя грешна себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь пророчица, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца. Молимся. Ласкавый Ойче, Ты про Сына Твоего откупил нас и учинил своими усыновленными детьми. Зайцовской добрынёю глянь, просим на усіх, кто верить у Христа, и одари их соправдной свободой и вечной спадщиной. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Скажите малодушным, будьте отважными, не бойтесь. Вось Бог ваш, помста прийде, отплата Божья. Он сам приходить избавить вас, тады очи сляпых будут бачить, и уши глухих открываются. Тады кульгавы, як олень, подскочить, и язык нямых ускликне радостно. Бо почне бить криниця воды у пустыні, и потоки у степах. Засохлая земля ператворится у озера, безводное место у криницы воды. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвали душа моя Пана, Хвалі душа моя Пана, Он справедливо судить покрывджених, хлеб дає покорним, Пан визволяє в'язня. хвалі
Читання послання святого апостола Якуба. Брати мої, незважаючи на особу, майте віру у Єсуса Христа, нашого Пана хвали. Бо коли на сход ваш прийде чоловік з золотим перстенком, у блискучем оденні, и увойде так само бедный у брудной вопратцы, и вы поглядите на оправнутого у блескучее оденье и скажете ему: «Ты сядай тут, на доброе место», а бедному скажете: «Ты стань там, ті сядай тут, каля подножжа моего». Тоді ж не робите одрознення між вами самими и не становитесь судьями со злыми думками. Послухайте, браты мои умилованные, те ж не Бог выбрал бедных свету богатыми верою и спадкоемцами володарства, якое ён обяцал тыл, хто любить его. Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус обвещал Евангелие в волонтерстве и лечил всякую немочь у людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус вийшов з земель Тиру і пройшов праз Сідон до Галілейського мора, посярод межаў Декаполіса. І принеслі до яго глуханямога і прасілі, каб усклаў на яго руку. Адвёўшы яго далей ад натоўпу, паклаў у яго вушы свае пальцы і, плюнуўшы на іх, дакрануўся імі да ягонага языка. І, паглядзеўшы на неба, уздыхнуў і сказаў яму: «Эффата», што значыць «адкрыйся». І адразу ж адкрыліся вушы ягоныя і развязаліся путы языка ягонага, і пачаў гаварыць выразна. Тады Jesús загадаў ім, каб нікому не казалі, але колькі не забараняў ім, яны яшчэ больш апавядалі. І, будучы надзвычай здзіўленымі, казалі: «Ён зрабіў усё добра, учыніў, што глухія чуюць, а нямыя гавораць». Гэта слова Пана. Сядайце, дорогие браты и сестры. Мы сегодня собрались, каб пачуць не только Божие Слово, але каб поглыбіць нашу веру. Дорогие браты и сестры, мы для гэтага собираемся ў касцёле, каб и Божие Слово поглыбіць веру, а затым, каб, вышаўшы з касцёла, практыковать нашу веру. Сегодня у апостола Якуба мы читали про тое, что для Бога усе люди роўныя. Нема человека, что вось як ён адзеты, прыгажэйці, убраны. Это может для нас, для людей, конечно, по-рознаму мы падыходзім до человека, які ідзе, як мы говорим, звычайны, по-другому мы падыходзім до человека, які у патрэбах вялікіх, які бомж, які так далее, які сапраўды, можа нават і хворы, можа што, які патрабуючы. Але по-рознаму мы падходзім таксама да людзей у вялікіх патрэбах, што вось часамі здзіўляе, асабліва ў вялікіх гарадах. Ляжыць чалавек, будуць усе ехаць, і ніхто не остановіцца, ехаць ці ісці, будуць гаварыць: п'яніца валяецца, ці яшчэ што-небудзь. Вось. І так яно было, так яно бывае. І рэдка хто каб падышоў і запытаў: што з табою. Напэўна, адносіны да чалавека фармуюцца для нас, для хрысціянаў. Дарагія браты і сёстры, не думаем,
што вось мы часу не маем, трэба заняцца, можа, трэба будзе скорую вызваць в гэтым накірунку. Моя думка такая, што пасвяціце час. Можа, калісьці не вам, так вашым родным, блізкім, хто падыдзе. Вось будуць у падобнай сітуацыі. І будзе каму падысці. Будзе каму падысці. Але калі вось так ігнаруем, бо мы спяшаемся, бо на машыне ездзім, чаго тут затрымлівацца, невядома чаго тут астанавлівацца, заўсёды можна паклікаць і хуткую, і ўсё, але прысвяціце час. Прысвяціце, будзем хрысціянамі, будзем як вось гэты самаранін добры, які прысвяціў час, не палянаваўся, а шлі людзі, якія былі паважаны, якія павінны былі астанавіцца, не астанавіліся, якія павінны былі даць добры прыклад і не далі добры прыклад. Але звернем сваю ўвагу на сённяшняе Евангелие. Езус прыходзіць і прамаўляе да натоўпу, да людзей, і прыносіць да яго, говорит, ты палажы рукі, і каб палажыў рукі. Але Езус, бачым, адводзіць у бок чалавека і робіць там нейкія знакі над гэтым чалавекам, датыкае пальцамі вушы, слюніць палец, датыкае яго языка і кажа, эфата, адчыніся. Што для нас? Вось, што для нас гэта? Першае, Езус прамаўляе, Езус нясе Божае Слово. То есть Езус апавядае пра Божае Слово, апавядае пра Бога. Мы бачым гэта, мы гаворым Евангелие. У Евангелии мы бачым Езуса Христа. Для нас, калі чуем Евангелие, это сам Езус прамаўляе для нас. То есть прысутнасць духовная Езуса Христа. Мы яго слухаем. Это першае, найважнейшае. Кожны з нас разумее, што ў Евангелии прысутнічае Езус Христос. Але, дарагія браты і сёстры, гэта як бы духовны аспект прысутнасці Езуса Христа. Але сёння Езус паказвае пра матэрыяльны аспект у нашым жыцці. Матэрыяльны аспект. Што значыць матэрыяльны аспект? Бачым, Езус Христос адводзіць чалавека, датыкае вушэй, мала таго, датыкае слюніць і датыкае языка. То есть, як бы перадае сабе частку. Кожны з нас падумае пра гэта па-рознаму. Паважаныя, паглядзіце, як цікава. Езус матэрыяльна датыкаецца да чалавека. І цяпер, калі мы глядзім, мы прыходзім да касцёла, каб пазнаць Божае Слово, каб пазнаць лепей і глыбей нашу веру, мы бачым дотык Езуса Христа праз Божае Слово. То есть мы чуем, Езус нас датыкае. І цяпер, як Езус датыкае нас матэрыяльна? Перад намі алтар. Што на алтары адбываецца? На алтары мы складаем найсвяцейшую ахвяру, хлеб і віно, якое становіцца целам і крывёю Езуса Христа. То есть становіцца матэрыяльным дотыкам Бога да чалавека. Матэрыяльным дотыкам. То есть мы спажываем, як бы нам, вось, мы разважаем гэта так, можа мала, можа менш, але цела і кроў, як раней гаварылі на хрысціян, яны занимаюцца канібалізмам, ядуць нейкага Езуса. Мы разумеем цяпер, але калі мы прадставім сабе вось гэтую слюну, якая ад Езуса попала, кожны бы з нас хацеў мець, і кажу, дакрануцца, бо гэта боская. Але мы бачым матэрыяльны дотык Езуса Христа праз найсвяцейшы сакрамент. Паважаныя, калі мы бачым таксама ў нашых малітвах, што мы молімся да духоўнага, можам сказаць, духоўны дотык – это дотык Божым Словом. Духоўнага дотыка Езуса Христа, які молімся літання, напрыклад, да імені Езус, молімся літання да міласердзя Божага. Але мы таксама молімся за матэрыяльны дотык Езуса Христа да нас. Мы молімся літання да найсвяцейшага сэрца Езуса. Мы молімся літання да найдаражэйшай крыві Езуса Христа, то есть як бы да часткі цела. Поэтому у нас у касцёле ушаноўваюцца таксама рэліквіі, абразы. І гэта вось адзін з доказаў таго, што не толькі Божае Слово, не толькі вось нейкае духоўнае, але таксама і матэрыяльнае неабходна для нас, каб мы усвядомілі прысутнасць Езуса Христа. Для гэтага Езус Христос на апошняй вячэры
учыніў гэта, бярыце, ешце, гэта есть цела маё. Паважаны, гэта есть цела маё. І мы ўсвядамліваем гэта ўсё. Паважаны, я прашу вас усвядоміць гэта, глыбока усвядоміць, бярышце, ешце, гэта ёсць цела маё. Але і кажа, дадае яшчэ, хто не спажывае, не будзе мець са мною жыцця вечнага. Не будзе мець са мною жыцця вечнага. Гэта мы тоже павінны усвядоміць, паважаныя вернікі. Мы прыходзім да касцёла, каб пачуць, і мы у сваёй большасці, мы ўжо нават у 100% стараемся прыступіць да камуніі. Мы, можа, у большасці нашай стараемся, каб спажыць цела Езуса Хрыста, каб быць у споведзі, каб жыць жыццём Езуса Хрыста, не толькі памаліцца, але датыкнуцца нашымі вуснамі, датыкнуцца нашым целам да Езуса Хрыста. Мы гэта чынім, і гэта вельмі добра, і гэта правільна. І без гэтага немагчыма, бо так сказаў Езус. Гэта нашая вера. Калі мы не слухаем Езуса, то каго будзем слухаць тады? Хто для нас тады аўтарытэтам з'яўляецца? Езус для нас найвышэйшы аўтарытэт. Калі ў нас хтосьці штосьці пытаецца, чаму я павінен так, а не іначай рабіць, а мы можам адказаць, бо так Христос сказаў. Раз ты пахрышчаны ў імя Айца і Сына і Духа Святога і паверыў у Христа, Езус для цябе найвышэйшы аўтарытэт. Як сказано, напрыклад, помни дзень святы свяціць, то дзень святы свяціць ты павінен. Для цябе гэта аўтарытэт Божы, а не чалавек павінен быць аўтарытэтам для цябе і рабіць ты нешта. Як сказано, напрыклад, не забі. Значыць, гэта Божы аўтарытэт табе сказаў, што нельга паднімаць руку на жыццё чалавека, нельга паднімаць руку на здароўе чалавека і так далее, тому падобна. Значыць, Божы аўтарытэт табе гаворыць гэта, і мы павінны ўсвядоміць, то есть Божы аўтарытэт, вучыць нашых дзяцей, вучыць нашых унукаў, што значыць Божы аўтарытэт, што значыць чалавечы аўтарытэт. Гэта вельмі важна. Калі мы гэтаму не навучым, будзе бяда, паважаныя. Будзе бяда навокал нас. Будзе тварыцца тое, што творыцца сёння ў свеце. Неразбярыха такая, што, як кажуць, чалавек не можа зразумець, вроде бы белае белым, чорнае чорным. А все равно чалавек гаворыць на белае чорнае, на чорнае белае. Незразумела, то есть такое пачуццё. Чаму? Бо чалавеку так хочацца, бо ён упарты, бо яго аўтарытэтаў няма, і ён сам сябе зрабіў аўтарытэтам боскім. Не рабіце багоў, не майце іншых багоў, кроме мяне аднаго, кажа пан Бог. Як чалавек нават сам сябе зробіць Бог і скажа, што ён тут найбольш. Конец. Конец, і кажуць, жыццё пойдзе вось так шыварат на выварат. Поэтому мы павінны моцна ўсвядоміць, хто ў нас. І бачым, Езус гэта чыніць. Езус паказвае, як нам рабіць. Поэтому для нас тое, што Езус чыніць, ёсць боскі аўтарытэт. Нават у старым запавеце, што тычыцца дотыку. Я зараз перайду на тыя рэліквіі святых, мы часамі уцалоўваем рэліквіі святых, датыкаемся. Нават у старым запавеце, калі есть такая сцэна, як няслі памерлага, і на іх напалі разбойнікі, апісваецца у кнізе аднаго прарока, і яны укінулі памерлага у гроб, там грабы былі ў пячорах, дзе быў пахаваны прарок Елісей. Дзе быў пахаваны, праносілі міма, зашлі на могілкі, прарок, былі спецыяльныя такія магілы прарокаў і тых вялікіх людзей, праведнікаў, укінулі ў гроб прарока Елісея. І калі цела памерлага датыкнулася да касцей Елісея, яно уваскрэсла. Гэта апісана ў Бібліі. Поэтому у нас есть ушанаванне рэліквій, то есть святых людзей. Бог дзейнічае не толькі праз вучэнне. Мы ушаноўваем, мы гаворым, Айцец Фабіян наш, мы ведаем, як ты жывеш. Там напісана было много пісань, много таких сведчанняў пра тваё жыццё, сабіралі людзі пра тваё жыццё. Мы ведаем пра жыццё святога Іана Марія Віянея, мы ведаем пра жыццё слугі Божай Ванды Банішэўскай, мы ведаем пра жыццё Маткі Божай са святопіса. Дарэчы, сёння дзень раждзення Маткі Божай, знаеце. Вы ж запомніце, вы ж павінны ее поздравіць. Патры здровач Марія, каб кажды згаварыў перад абразом, альбо тут, альбо тут, альбо там.
У нас і кажуть, де хочеш є образи Матки Божої, або дома. Ну, і в костьолі, і дома, як зговорите, то буде і благословення для вас, і для вашого дома тоді. Вот. Ми знаємо життя, ми ведаємо їх життя, але бачимо, ми чули їх життя, як так само Ісуса Христа, але так само Бог наділяє реліквії святих, і там місце, де пробувають образи, чому ми ходимо, поклоняємося у Буцлав, у Ченстахову, у Вільню, у Стовпці теж так, це саме, Матці Найсвятейшій, заходимо в костюм. Ми приходимо, віддаємо пошану, і часами підходимо дотикатися. Я завжди приходжу до Фабіяна, дотикаюся, цілую його труну і прошу благословення. Знаєте, допомагає. Скажу щиро, допомагає. Поверьте мені, я завжди так прошу, поможи, у мене там проблема, а то і просив, а то і просив, а то і просив, а то і просив. Ну не бездельничай там, ти ж це должен помогти мені, так, це саме. Трохи настойчиво прошу. Поэтому ми ось таким чином, ми нічого не робимо, ми нічого поважання не робимо, ось такого не придумуємо. Що у католики попридумовували. Ми нічого не придумуємо в нашій вірі. Ми беремо те, що написано у Святим Писанні. Ми нічого не придумаємо. Поэтому я вас закликаю, ви прийшли, щоб почути, щоб добре практикувати віру нашу. Я вас учу, мене учили на це, мені розказували на це, мені показували на це. Може, ви до кінця не ведаєте. Я вас учу, ви зібралися. Поэтому я вас повинен учить. Ті, хто не приходить, ну що я їх научу? Вони будуть слухати, що він говорить, що він плете тут, це саме. А я вас хочу научить, как вы ведали, как вы другим так само рассказали, как вы не боялись свідчити нашу веру. Перед тим, ми свідчимо нашу веру праз духа і так само матеріально. І це запомниться назавжди. І це сьогодні свідчить Ісус Христос. І нехай Пан Бог нас благословляє, нехай Пан Бог завжди стереже нас. Амен. Визнаємо нашу віру, віру в одиного Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяко важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога собравного от Бога собравного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, разве Бога все сталось? И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрижованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес подле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померных, и Его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророк. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Сакрамент Хросту. Мы стали Божьими детьми, тому с доверием представим Богу, Отцу наши просьбы. Молимся за Христовый костел, каб ён ратаваў свет ад граху і вёў усіх людзей да Бога. Цябе просім. Молимся за святого Отца, каб яго сустрэча з кіраўнікамі дзяржаў спрыялі ўмацаванню ў свеце сапраўднага спакою і справядлівасці. Цябе просім.
Молімся за тых, хто кіруе нашай краінай, каб яны клапаціліся аб шчаслівай будучыні свайго народа. Цябе просім. Молімся за глуханямых, каб яны сустрэліся з дображыцлівасцю людзей і знайшлі сваё месца ў грамадстве. Цябе просім. Молімся за тых, хто мае праблемы з жыллём, каб, дзякуючы Божай дапамозе, яны змаглі яе вырашыць. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб супольная малітва пры алтары Пана наблізіла нас да Бога і паглыбіла нашу ўзаемную любоў. Цябе просім. Я прошу Бога Всемогутного за наши молитвенные группы. Дякую вам за вашу молитву. Нехай Бог благословляє вас і почує ваші просьби, які ви узносите за нас, за нашу парафію, за ружу беззаганного зачаття на Святейшей Панны Марии, ружу на Святейшей Панны Марии из Люрд. Нехай Бог Всемогутный, прошу Божого благословления, опеки Божої Матері, даров Духа Святого для Антона и Микиты з нагоди дня народження. Прошу Божого благословления, здоровья, опеки Мати Божией для семьи Регины и Юрия Лукашевичев з нагоди 50-годия сумесного життя. И молюся, прошу Божьей ласки и опеки, заступництва отца Фабьяна и Матки Божьей, выздоровления для Игоря Киселева, даров Духа Святого для лекаров, які лечат его. Тебе просим. Я молю, каб Христос доткнул их людей своим духом, от кого залежит спынение воинов. Дорогие браты и сестры, сколько эти войны приносят беды другому человеку, перш за все невидному. Нехай Бог Всемогутный спустит своего духа на этих людей, нехай выкинет дьявола войны из их голов, нехай заменит своим духом, и молюсь об навертании их. Тебе просим. Я молю Бога так само за всех людей несправедливо осудженных и покривджених. Прошу Матку Найсвятейшую, якою сьогодні ми святкуємо день народження, нехай Матка Найсвятейша узмоцнить їх, нехай дасть сили, моці їх. І прошу, каб, як кажуть, правда, прошу, каб ось худшейшого їхнього такого оздоровлення, визволення. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Я молюся так само і прошу за всіх ахвярадавців. Я щиро дякую вам за все, що відбулося у нас. У нас відбувся великий цуд у Стовпцях, консекрація нашого костюла. Це великий цуд, дорогі брати і сестри. То, що бачили наші очі, ми молимося, каб, як найдовжей, то есть костел стояв і не могли этого другі убачити. Тому це так. Бо може хіба новий костел, який консекрувати будемо десь у другому місці, але тут, на цьому місці. Дякую вам щиро за всі підрихтовки, всім людям, хто рихтувався. Нехай Пан Бог благословляє, хто допомагали нам фінансово. Дякую вам, хто допомагає і далі. Ми робимо певні справи, трошечки долгов віддаємо. Не так много, але потихонечку стараємося, кажуть, розрулити все, що є, накопилося. Нехай Бог благословляє. Я завжди говорю, що Стовпці ось вже так молодці, саме все ж таки добилися того, щоб костел тут стояв, щоб ось світло це заходило, щоб алтар був консекрований, нарешті, щоб цей костел називався Святинею Божией. Нехай Пан Бог благословляє. І прошу вас, благословення Божого Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Боже, Ти про ласку Духа Святого наповнив дарами любові серця Твоїх вірних. Вислухай наші молитви, учені, кабы всі люди любили Тебе боль за все и с любовью виконували Твою волю праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сідайте, коли ласка. Плюну с Божа, что в полях взрастала,
Пастир весь свой люд звярыў ваўчарні. Насвяці дорогой за собою, свой костёл как не пропали марно. Как мы стали им одной сям'ёю, як той хлеб, что шмат зернятка лучить, хай ахвяра нас любою злучить, як той келих лучить кроплял много, так нас Христе об'єднай для Бога. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Божа крыніца сапраўднай пабожнасці і супакою, дай просім, каб гэтая ахвяра і мы належна ўшаноўвалі Твою веліч і праз удзел у Эўхарыстыі з'ядналі нашыя душы у веры праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Гору серці. Узносим их до Пана. Подякуєм Пану, Богу нашому. Однак это и справедливо. А правди годна гэта і справедлива, слушна і забагавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемогутный, вечный Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу разам з імі, склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы і справедліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого праз Христа, пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб
І падзяку табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Боженька, змілуйся надо мною. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, чакаючы ад другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш да свяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Михаилом Арханелом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным ойцом нашим Фабияном и усими святыми про заступництво, яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего пояднання принесе ўсяму свету супакой и избавление. Будь ласкав мацаваць у вере любові касцёл Твой, які пілігримуе на зямлі са слугой Твоим папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твоей дышоў з гэтага свету, міласціва прымі валадарства Твоё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якого дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Памятуючи збавенные заповеди, Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. От усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від греху і заховані від усяка неспокою.
чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. О Твое благодарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарите усупокоем и едностью, яки живешь, и володаришь на веки вечные. Упокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою, с духом твоим ближним. Давай. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословлений я покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вар.
тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Ісу, не покидай мяне, моя душа тобой живе, ужас терпіння поможи, витримать у Твоей любви. Молимся, всемогутный Боже, Ты нас живишь и узмацняешь Своим Словом и наисвятейшим сакраментом. Учини, каб мы годно приймаючи гэтыя святыя дары Твайго Сына, могли стать удельником Его життя вечного, які живе и владарить на веки вечные. Святый Архангеле Михалия, бережи нас у змаганні. Будь с нам обороною. супроть спокусов и пасок злого духа. Покорно просим, нехай яго знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану и інших злих духов, які на душах снують по світі. Сядьте, калі ласка, паважаныя. 12 верасня, чацвер, успамін на свяцейшага імя Марыі. А сёння мы адзначаем нараджэнне Маткі Божай, як я ўзгадаў ужо, хай, я думаў, зразу, можа, ўсе разам, тры здровасць Марыя, згавару мне, нехай кожны сам. Гэта будзе троху лепей. Хай кожны сам, вось после імшы, ці тут, перад абразом Маткі Божай, дзе сабе яму душа пожадае, тры здровасць Марыі, як бы такое маленькае прывітанне, паздраўленне да Маткі Божай вось з гэтым днём. 13 верасня, пятніца, успамін святога Яна Залатавуснага, біскупа і доктара касцёла. 14 верасня, ў суботу, свята узвышэння святога крыжа. Святая імша будзе ў нас з узвышэння святого крыжа у 9 і у 19. З свята узвышэння святого крыжа. Субота. То есть у суботу вечарам не будзе нядзельнай імшы, а будзе з свята узвышэння святого крыжа, тому што это свята дастаткова вялікае. Далей. Святая імша ў столбцах у панядзелак 19, аўторак, серада, пятніца 9, чацвер і субота 9-19. У нядзелю імша як звычайна. Кожны месяц 12 числа у 18 гадзін будзем праводзіць набажэнства і святую імшу у гонар слугі Божага айца Фабіяна Малішоўскага. Падчас яго будуць прачытаны просьбы і падзякі, малітвы, малітва на ружанцы і літанне да слугі Божага айца Фабіяна. У нас есть скарбоначка, в скарбоначку можна складаць просьбы і падзякі. А таксама яшчэ мы подложим такую кніга просьбаў, ну, таких падзякаў больш, можам так сказаць. Падзякаў, якія вось атрымалі мы, ласкі, якіх атрымалі. Не так вось прашу табе, але ласкі, якія атрымалі. І вось можна будзе звярнуцца мы, як вот скажаце што-небудзь, што вось ласку такую атрымала, і можна ці атрымаў, можна будзе запісаць у гэтай кнізе таксама, якая будзе знаходзіцца на труне айца Фабіяна зверху, але заўсёды трэба звярнуцца, каб сказаць, што хачу пісаць, не так, што сам, але звярнуцца да мяне, ці тут да паняні, ці да каго, што вось такую атрымаў ласку ад айца Фабіяна, і хачу гэта
ці атрымала, і хачу гэта запісаць. Не просьбу падзяка, а ласка атрыманая. Сёння пасля імшы будзе праводзіцца запіс дзяцей на катэхізацыю. Абавязкам бацькоў з'яўляецца рэлігійнае выхаванне дзяцей. Запісваем усіх дзетак і моладзь школьнага ўзросту на заняткі рэлігіі. Я вас вельмі прашу, у нас дзяцей многа. Будуць таксама для тых першай камуній, которые ўжо так падраслі і забыліся калісьці ў дзяцінстве прыйсці ці не дашлі, ці што, пастарайцеся, каб не было такіх дзяцей, которые не палянуйцеся. Яшчэ раз выказваю ўсім шчырую ўдзячнасць за ўдзел у падрыхтоўцы да кансэкрацыі касцёла і ўдзел ва ўрачыстасці. Задзейнічаныя былі многія парафіяне і не толькі. Усім я шчыра дзякую, няхай Пан Бог благаслаўляе. Но яшчэ паўспамінаем троху вось гэта, але пастараемся таксама, каб гэта засталося не толькі так ва ўспамінах, а каб таксама будзем старацца, каб вось гэтыя ўспаміны былі ў нейкай кніжцы ці брашурцы нейкай такой кансэкрацыі касцёла ў столбцах, каб гэта засталося на пакаленні. У ларку ёсць часопіс Аве Марія, стараемся набываць яго, калі ласка, і ў ім заўсёды змешчаныя інтэнцыі святога Айца. Гэта важна для ўдзельнікаў ружаньца. Часам, хто не заўважыў, пры ўваходзе змешчаны ў крыж з распяццем і святой вадой для ушанавання. У кожным касцёле, згодна з нашай рымска-каталіцкай традыцыяй, пры ўваходзе ёсць крыж для ушанавання, для адарацыі, мы можам называць, ёсць святая вада. Мы макаем святую ваду, робім знак святого крыжа і ушаноўваем крыж пацалункам. Дарагія браты і сёстры, ушаноўваем крыж, гэта крыж святы. Это для нас Езус Христос, Ён асвенчаны. Як я ўжо сёння ўзгадаў, мы датыкаемся нашымі вуснамі Езуса Христа у гэтым распяцці, у гэтым вобразе. Гэта мы чынім з вялікай павагай, то есть як заходзім у касцёл ці выходзім з касцёла. Святая вада, дарагія браты і сёстры, это таксама мае вялікае значэнне для нас. Мы робім знак святого крыжа, каб Дух Святы зышоў на нас, і робім, выходзячы, просім, каб Дух Святы зышоў на нас, каб ніякія сілы зла не прычапіліся да нас. Вось, святая вада вельмі памоцная, мы гэта вельмі добра ведаем, і яна мае вялікую сілу, вялікую моц. Усе пасвенчаныя рэчы маюць духоўную сілу, і вы гэта памятаеце. Але калі мы ведаем, што яна асвенчана не як магічна, але гэта асвенчана ў імя Божае і прысутнасць, асабліва я вам сёння тлумачыў на гэту тэму. Гэтаму прымаем гэта з вераю таксама. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу.
Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакраманты. Адыры ласкай хвалы алтара слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн.